адным месцы я прапаноўваю таксама ушанаваць памяць аднаго з пачынальнікаў новай беларускай літаратуры пачатку 20-го стагоддзя. Вельмі сімвалічна, што ён таксама пахаваны тут, таксама стаўся ахвярай гэтага нялюдскага, нечалавечага савецкага рэжыму, які забіваў лепшых, і сярод лепшых быў і Францішак Мястоўскі, адзін з заснавальнікаў першай беларускай газеты «Наша доля». І з тым, што тут пахаваныя такія людзі, і тут не адзін у Мястоўскі, проста найбольш вядомы, напэўна, з беларусаў пахаваных тут. Але тут пахаваны, я думаю, што сотні, калі не тысячы беларусаў. І гэта вельмі важнае месца для ўсіх нас. Трэба было б, каб сюды вазіліся экскурсіі з беларускіх школаў, а трэба, каб дзеці, якія сёння выхоўваюцца ў школах у атмасферы хлусні і ў атмасферы, скажем, вяртання да той неасавецкай гістарыяграфіі, якую зараз навязвае лукашэнкаўскі рэжым, каб яны маглі тут, вот тут не падманішся. Тут яно все навідавоку, тут можна прасякнуцца тым пачуццём, што быў для нашага народу і для іншых народаў савецкі камуністычны рэжым. І яшчэ, карыстаючыся выпадкам, я хацеў таксама нагадаць вам пра тое, што як гэта не страшна выглядае, але вось з тых людзей, якія падпісалі тую паперу, паводле якой вось гэтыя тысячы людзей былі расстраляныя тут, у Катыні, ёсць людзі, якім памяць якіх ушаноўваецца ў сённяшняй Беларусі. Ушаноўваецца памяць не Францішка Мястоўскага, не тых ахвяраў камуністычнага рэжыму, а ушаноўваецца памяць катаў. Пасярэдзіне Менску стаіць помнік Калініну, аднаму з тых людзей, якія падпісалі смяротны вырак усім гэтым людзям, у тым ліку і Францішку Мястоўскаму. І гэта ненармальная сітуацыя. Пра гэта трэба гаварыць, пра гэта вельмі мала насамрэч кажуцца, пра гэта трэба гаварыць. І з гэтым трэба нешта рабіць, трэба змагацца. У нас ужо была ініцыятыва, пару год таму звярталіся да Менгарвыканкаму, каб прыбраць прозвішча ката Калініна з назваў менскай тапанімікі. Але мы так не дачакаліся адказу. Я думаю, што, можа быць, ёсць сэнс гэтую ініцыятыву яшчэ раз праявіць. Я магу сказаць, як намеснік старшыні партыі БНФ і намеснік грамадскага аб'яднання, старшыні грамадскага аб'яднання БНФ адраджэння, што партыя БНФ і ГА БНФ адраджэння такую ініцыятыву бы падтрымала. Магчыма, вось тыя людзі, якія тут сабраліся, маглі б яшчэ раз паўторна звярнуцца да менскіх уладаў з тым, каб прозвішча ката катынскіх ахвяраў Калініна было прыбранае з менскіх вуліц і плошчаў. А цяпер я прапаноўваю ушанаваць хвілінай маўчання памяць Францішка Мястоўскага і ўсіх беларускіх ахвяраў, якія пакояцца тут.